Саханова Ірына. Якуб Колас «Мой дом». Між ніў дарожкаю сляпою іду я мернаю ступою і аглядаюся кругом. Пад ясна-сіняю страхою чыёйсьці дбалою рукою збудованы мне прасторны дом. Утульна ў ім, дабра ў ім поўна, і ўсюды мудрасці бязмоўнай відна спрадвечная пячаць. На ветравеях, нібы воўны, плывуць хмарынкі так чароўна. Чаго плывуць? Куды? Маўчаць. Унь там рачулка срэбрам літым бяжыць па жолабе размытым і цэлы свет жыцця нясе. А луг зялёным аксамітам, вянкамі кветак апавіты, разлёгся ў роскашы, красе. Дубы, сябры мае самоты, увысі неба мкнуць узлёты, сукі раскінуўшы вакол. А колькі згоды і пяшчоты у тых пясках, што пазалотай ускрай баркоў ляглі на дол. Як многа волі і разгону, як многа песень, шум, звону, дзе не паслухай, не зірні, свае тут звычаі, законы, у кожнай песні свае тоны і свой адбітак глыбіні. Іду я, дом свой аглядаю, ды сам з сабою разважаю, а на душы такі спакой. І песня нейкая жывая у дружны тон адзін спявае і з гэтым небам і зямлёй.